Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест». Сустракаемся традыцыйна ў Міністэрстве дзяцінства. І сёння мы разам з вами абмяркуем з'яву, якая проста уварвалася ў жыццё чалавецтва больш за 100 гадоў таму і стала неад'емнай яго часткай. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Алесь! Няма Алеся. Максім! А дзе Максім? І Александра? І Александры няма. Так, а што гэта за гук? Прывітанне, сябры! Вас вітае Міністэрства дзяцінства. Прывітанне, Вераніка. Як дзіўна і цудоўна. Міністраў чуваць, але ж не відаць. А вось і мы. Прывітанне, Вераніка. Вітаю вас, гледачы. І я вельмі рада вас нарэшце вітаць, паважаныя міністры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І давайце ўсё ж такі прадставімся тэлегледачам. Хто з вас, які міністр сёння, калі ласка? Мяне завуць Алесь, і я міністр гісторыі радыё. Мяне завуць Александра, і я міністр сяброў са слухачамі. Мяне завуць Максім, я міністр эфірнай хвалі. Паважаныя сябры, адкажыце мне, калі ласка, на пытанне, чаму сёння у нашым Міністэрстве дзяцінства вы ўсё ж такі парушылі пратакол вітання? Хаця шчыра сказаць, мне спадабалася. Вераніка, напэўна, гэта мара многіх дзяцей і дарослых выступіць на радыё. І каб твой голас пачулі тысячы, або дзесяткі і сотні тысяч. Гэта проста фантастыка. Таму мы і вырашылі зрабіць вам такі сюрпрыз. І, калегі, нам сёння пашчасціла ўдвая. Мы адначасова можам быць у эфіры і радыё, і тэлебачання. І сёння мы разам з вами будзем разбірацца ў гэтай вельмі цікавай тэме. Што ж такое радыё? А я ведаю, што радыё з'явілася больш за 100 гадоў таму, дакладней 130, але і да гэтага многа вучоных ставілі эксперыменты, каб навучыцца перадаваць гук на адлегласці. А я ведаю такі выраз. Чалавек радыё ці дзеці радыё. Гэта калі чалавек кажа многа, але не разумее, што кажа. Таму я лічу, што галоўнае на радыё – гэта чалавек. Ён робіць яго жывым і цікавым. А мы яшчэ ведаем, што ў брэсцкага радыё ёсць свая цікавая гісторыя. Вераніка, не здарма ж сёння ў студыі такія цікавыя экспанаты. Я хачу адзначыць, што гісторыя радыё ў Брэсце распачалася яшчэ ў сярэдзіне мінулага стагоддзя. І сёння мы проста не ўяўляем нашае жыццё без радыё. Але некалі яно выглядала трошкі іначай. У 1956 годзе прыйшоў вось такі радыёпрыёмнік. Называецца ён «Аганёк». На той час ён быў вельмі сучасным. На заводзе «Гарызонт», звярніце ўвагу, рабілі вось такія прыёмнікі. Называецца ён «Акіян». Каб прымаць любімыя радыёпраграмы, ужо была вось такая тэлескапічная антэна. Гэта што такое? Калі сёння вам патрэбна запісаць нейкае гукавое паведамленне, што вы возьмеце з сабой, што зробіце? Телефон. Телефон, магчыма, дыктафон. Раней нашым калегам з радыё, каб узяць інтэрв'ю ці запісаць неабходныя ці патрэбныя для радыёсюжэта гукі, прыходзілася насіць з сабой вось такі магнітафон. І называлася гэтая тэхніка, ведаеце як? Рэпартёр. Цяжкая. Цяжкая. Можаце паспрабаваць. Зараз я на студыі Міністэрства дзяцінства. На сувязі міністр Александра. Александра, як настрой? Вельмі хораша. Дзякуй за інтэрв'ю. Так, кароткае, але вельмі каштоўнае інтэрв'ю атрымалася ў нашых міністраў. Яшчэ многа цікавага мы раскажам нашым падпісчыкам у тэлеграм-канале Міністэрства дзяцінства. Ну а зараз я вам прадстаўлю ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта вядучая прамога эфіра радыё Брэст, Майская Юлія Анатольевна. Добрый день, мои поважанные маленькие министры. Добрый день, Вероника. Добрый день, поважанные гледачи.
Тэлерадыёкампанія «Брэст» — гэта і тэлебачанне, і Так. радыё. Ну, не будзем рабіць сакрэта, мы калегі з Юліяй Так. Анатольевнай, ну а сёння вы ў нас у якасці ганаровага гостя. Мы з Веранікай разбіраліся ў гісторыі брэсцкага радыё. А як з'явілася радыё Брэст, якое мы ведаем сёння? Радыё Брэст з'явілася ў далёкім 2003 годзе як папулярная маладзёжная радыёстанцыя Брэсцкай вобласці. У 2013 годзе радыё Брэст, папулярную маладзёжную радыёстанцыю, можна было слухаць у кожным куточку свету праз інтэрнэт. Мы все вельмі добра ведаем і дыскатэкі радыё Брэст, Так. і пэўныя нейкія мерапрыемствы. Так, Вераніка, радыё Брэст праводзіць дыскатэкі сярод сваіх радыёслухачоў, а яшчэ радыё Брэст — гэта актуальныя навіны, гэта важнейшыя аналітычныя праграмы. Юлія Анатольевна, а як вы сталі вядучай на радыё? Я скажу вам, што заўсёды аб гэтым марыла з самага дзяцінства і заўсёды ведала, што я буду радыёведучай. Тэлерадыёкампанія «Брэст» праводзіла кастинг у праект «Народны диджей». Я прымала ўдзел, усім спадабалася, і з той самай пары пачаўся мой вельмі цікавы шлях па дарозе радыё. Скажите, а вы рыхтуецеся да эфіру? Я ведаю, што є спецыяльная гімнастыка для вядучых. Гэта праўда? Гэта, Максім міністр, праўда. Итак, дапаможаце мне? Конечно. Добра. Ёсць такая гімнастыка. Складываем руки перед сабой і робім так. Яшчэ раз. Вось, каб добра гучалі нашы словы. І яшчэ, каб наш рот гаварыў словы правільна, робім так. Да нашай барады вядзем. Оп! Зрабілі? Это каб расслабіць мышцы нашага твара. Вельмі добра у вас атрымліваецца. Вы, юныя міністры, малайцы. А я яшчэ раскрыю сакрэт. Нашы міністры ўжо былі у эфіры радыё Брэст, нават у прамым эфіры. І зараз мы вам пакажам, як гэта было. А я тут ужо была на экскурсіі, у маленству, але многа чаго не памятаю. Хлопцы, а вы ўжо тут былі? Я тут не быў, але мне вельмі цікава, як працуе радыё. Максім, а табе цікава? Канешне, я заўсёды хацеў паглядзець, як працуе радыё. Ах, мае вы паважаныя міністры. Но раз вам цікава, значыцца, усё вам раскажу. Вось тут гучыць наша музыка, наш плейліст. А вось гэты манітор дае нам магчымасць глядзець, які прагноз надвор'я будзе на дзень сённяшні, і ведаць аб гэтым нашым радыёслухачам. А гэта вельмі важны радыйны мікрафон. Толькі ў самым страшным сне радыёвядучы можа прысніць, што ён не працуе. А ці можам мы паўдзельнічаць у прамым эфіры? Мы сапраўдна знаходзімся ў прамым эфіры радыё Брэст. І гэта праграма «Самая добрая раніца». І ў нас у праграме ёсць інтэрактыўная гадзіна, дзе мы маем магчымасць задаць пытанне нашым радыёслухачам. У нашай афіцыйнай групе «Радыё Брэст» ва ВКонтакце мы размесцім нашы пост-пытанні. Напрыклад, што вы любіце больш? Глядзець з тэлевізара ці слухаць радыё? Дзе вы снедаеце, дома ці ў машыне? А давайце лепш так. Дзе вы слухаеце радыё? Нашым радыёслухачам трэба прапанаваць варыянты адказа на нашае пытанне. Дзе вы слухаеце радыё? Напрыклад, дома, У машыне, на рабоце. Вельмі добра, зараз зробім. Итак, наши паважаныя радыёслухачы, галасуйце, дзе вы слухаеце радыё? І вось вам варыянты адказа. У машыне, на работе, дома, амаль паўсюды. Заходзьце на нашу афіцыйную старонку радыё Брэст ва ВКонтакце, галасуйце. А мы зусім хутка вернемся, каб падвесці вынікі.
А калі пачынаецца ваш дзень? Мой дзень пачынаецца ў 5 гадзін раніцы. Ого! Ага, бывае і раней. Мне ні ў якім разе нельга спазніцца на эфір, бо наша ранішняе шоу пачынаецца ў 7 гадзін раніцы. Мае паважаныя міністры, я гляджу наш манітор і бачу, вось яны, вынікі нашага пытання, якія вы мне прапанавалі. Итак, я вельмі ўдзячна вам, мои радыёслухачы, за тое, што вы былі сёння вельмі актыўны. І вось ён вынік нашага паста пытання. Дзе вы слухаеце радыё? У машыне прагаласавала больш 37% нашых радыёслухачоў. На рабоце слухаюць 12%. І большую колькасць галасоў сабраў варыянт паўсюль. Нашы радыёслухачы слухаюць радыё Брэст паўсюль, і гэта вельмі добра. Дзякуй, наши паважаныя радыёслухачы. Мы жадаем вам найлепшага тыдня сёння. Заставайтесь тут, на хвале радыё Брэст. Радио Брест. Ну, а зараз мы замацуем ваши веды по гэтай тэме з дапамогаю любімай віктарыны. Хто будзе ведаць адказ на пытанне, падымае руку і кажа пароль. Ведаеце, які пароль? Да. Радыё Брэст. Правильно, радыё Брэст. Юлія Анатольевна, вы пабудзеце такім суддзёй Добра. у гэтым спаборніцтве на інтэлект і на хуткасць. Итак, першае пытанне. Як завуць вядучую прамога эфіра радыё Брэст і ганаровага госця нашай сённяшняй праграмы? Радыё Брэст. Міністр Алесь сказаў пароль першым. Юлія Анатольевна Майская. Все правильно? Так, Алесь. Наступнае пытанне. Глядзіце уважліва на нашага ганаровага госця. Так, на якой хвалі выходзіць радыё Брэст? Радыё Брэст. 104,8 FM. Добра. Як называецца праграма, у эфіры якой вы былі разам з Юліяй Майскай? Калі ласка. Ага. Ну, Ранішняе шоу. Ну, падкажыце, Юлія Анатольевна. итак, мои юные министры, самая добрая раніца. Ось, усё добра Молодцы. ведаюць. Адкажыце, калі ласка, усё ж такі, дзе бальшыня радыёслухачоў любіць слухаць радыё Брэст? Радыё Брэст. Радыё Брэст. Министр Александра была першай. Калі ласка, ідзе Паўсюль. паўсюль. І гэта правільны адказ. Мы таксама рэкамендуем слухаць паўсюль, без усялякіх абмежаванняў радыё Брэст. Ну, а зараз, міністры, нам неабходна падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння, якія высновы зробім. Радыё у Брэсце і Брэсцкай вобласці мае багатую гісторыю. І сёння радыё слухачоў цікавымі праграмамі. Сучаснае радыё – гэта не проста магчымасць перадаць інфармацыю, гэта яшчэ і ўзаемная размова са слухачамі. Быць радыёвядучым значыць многа ведаць, трэніраваць голас і дыкцыю і заўсёды мець добры настрой. І галоўнае – любіць сваю прафесію. Калі ласка, Юлія Анатольевна, азнаёмцеся з высновамі. Так, я вам вельмі удзячная, мои юные министры, и я згодна з вами. А адказны сакратар Міністэрства дзяцінства, паважаныя сябры, замацоўвае ваше рашэнне нашай традыцыйнай пячаткай. Паважаныя юныя міністры, сёння мы з вами сустрэліся на радыё Брэст. А яшчэ хачу вам сказаць, што можна слухаць радыё у нас у горадзе Брэсце і на другой хвалі, на хвалі 97,7. Гучыць радыёстанцыя «Горад FM», інфармацыйна-забаўляльная. Так што слухайце. І глядзіце добрыя праграмы, як Міністэрства дзяцінства. Шчыра дзякуем удзельнікам за сённяшняе пасяджэнне. На гэтым яно завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы разам з вами разбіраліся ў рабоце радыё. І мы ўпэўнены, што адна з вельмі важных якасцяў сапраўднага радыёвядучага – гэта ветлівасць. І сёння мы разам з вами прачытаем верш, які напісала Эдзі Агняцвет. А называецца ён «Вельмі ветлівы Мікіта».
У спякоту або ў студзень між палёў і гарадоў людзі ўсе ідуць як людзі. Добрый день! Салют, здоров! Усміхнецца той другому і абодвум весялей. Толькі ён выходзіць з дому як гусак ці бармалей. І надзьмуты, і сярдзіты, вельмі ветлівы Мікіта. Ён паклаў свой добрый дзень у партфель або ў кішэнь. І каго ён пераймае? У дрымучых джунглях слон галавой слону ківае, аддае і слон паклон. А як звонку ў пушчы нашай берасянка цень-цень-цень. Добрый дзень, шыголад кажа, праўда, пень маўчыць як пень. І надзьмуты, і сярдзіты, вельмі ветлівы Мікіта. Ён паклаў свой добрый дзень у партфель альбо ў кішэнь. Вось такі верш вам для разважання. Якім быць лепш? Надзьмутым і сярдзітым альбо ветлівым. На гэтым мы развітваемся з вами. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!